Вітаю ўсіх яшчэ раз. По-ранейшаму з вами Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і зараз звернемся да тых праблемаў, тых выклікаў, з якімі сутыкаюцца беларусы не толькі у Беларусі, але і за мяжой. Паговорым пра транснацыянальныя рэпрэсіі, якія лукашэнкаўскі рэжым скідвае на беларусаў, з дапамогай якіх спрабуе беларусаў дастаць. І што з гэтым рабіць? Будем все это абмяркоўваць с юрыстам, дарадцам Святланы Ціхановскай па юрыдычных пытаннях Леонидом Морозовым. Добрый день, Леонид. Прывітанне, Зміцер, дзякуй вялікі за запрашэнне. Цікава і утульна у вас тут. Дзякуй, стараемся як можем. Ну что ж, пачнем з таго, што спадар Леонид прынёс нам і ввогуле на канферэнцыі Новай Беларусі была прадстаўленая вось гэта невялічкая брашура, але з вельмі важнымі рэчамі. Яна была пра транснацыянальныя рэпрэсіі і пра Інтэрпол, як ён супрацоўнічае з рэжымам. Ну такі закід адразу на жоўты загаловак, але ты не менш яно так і ёсць. Давайте пачнем ввогуле. Прадстаўце вось гэты ваш дакумент, што ён сабой уяўляе і пра што ён? Конечно, і дзякуй вялікі за такую магчымасць. Я б хацеў падкрэсліць асабліва сваіх партнераў і калег, тому што, па-першае, у вас Алесь Михалевич, мой калега, колькі раз распавядаў пра Інтэрпол і падпісваюсь таксама пад гэтым усім. І ён, дарэчы, адзін з удзельнікаў гэтага праекта. Выдатная каманда Белпол, якая нам дапамагла, і выдатная каманда Кіберпартызан. І мне падаецца, калі такая ёсць такое трыо, то тут дрэннай працы не будзе. Мы да шчасця свайго знайшлі тых людзей. У нас была цікавасць, а хто ж гэта все робіць? Хто это гэты людзі, хто это беларусы? Мы знайшлі гэтых всех людзей, іх 11 чалавек з іх здымкамі, маем яшчэ іх перапіскі, таксама дадзеныя кантактныя. Мы іх усе не публікавалі, але герою гэтых, так мовіць, показалі, і в тым ліку показалі, як яны преследуюць беларусаў у розных краінах. Я казаў учора таксама на канферэнцыі на Беларусі, што апошні выпадак быў нават в Аргентыне, да это была Італія, Польша, дзе я таксама быў на судах. Дарэчы, вельмі цікава паглядзець, як яны гэта робяць. Калі у 20-м, 21-м, можа 22-м годзе яны не саромеліся, ужывалі палітычныя артыкулы, пасля стала зразумела, што гэта не працуе, і зараз яны працуюць з эканамічнымі наркотычнымі артыкуламі. І мы тут, дарэчы, падкрэсліваем і для Інтэрпола таксама, што гэта все палітычныя кейсы. І зараз размаўляем са сваімі калегамі еўрапейскімі, каб яны даслалі гэту справаздачу ў Ліён і паказалі насамрэч, як складваюцца справы. Так. І тут две асноўныя часткі у гэтым дакуменце. Спачатку вы разглядаеце, ўвогуле гаворыце пра маштаб транснацыянальнай рэпрэсіі, маштаб палітычнага матываванага пераследу, і другая частка прысвечаная ось менавіта той праблеме Інтэрпол, вот як праз яго рэжым спрабуе людзей дастаць. Таму з чаго пачнем? З якой часткі? З любой, якой вам больш цікавей. Ну давайте цікавыя абедзве часткі, але давайте, можа быць, все адно як ёсць, так вот по парадку і пачнем. Що ж таки пра маштаб палітычна-матываванага пераследу. Яшчэ, здаецца, год таму, калі не памыляюся, мы раптоўна пачулі фразу, аж нават сківіца адвісла, калі сказалі, ну рэпрэсіі выйшлі на плато. Уже нават больш за год, як гэта жыве гэтая фраза. Як там с гэтым плато адчуваецца? Мне падаецца, што, конечно, сітуацыя стала горш. Ну, давайте улічым сапраўдныя лічбы, што дагэтуль зараз мы маем амаль 1000 палізняволеных з умовай таго, колькі людзей ужо дэпартавалі ці зараз на волі ўнутры Беларусі. Але лічба застаецца такая ж. І праваабаронцы, і праваабарончы цэнтр «Вясна» дагэтуль штомесяц публікуюць дадзеныя пра схаваныя рэпрэсіі. Мы таксама пра іх кажам, што не все людзі зараз могуць сказаць, што яны былі палітычна асуджаныя, і я наведаю некалькі такіх таксама і знаходзяцца зараз у Беларусі. Гэта адзін момант з кропкі погляду, што робіцца ўнутры. Але наступны, напрыклад, наш рэпорт мы будзем рабіць
про тых людзей, якіх затрымалі на мяжы, якія вярталіся. Мы таксама не ведаем, колькі тых людзей, і пра эту выдатную таксама ў косках камісію па вяртанню. Таксама будзе цікава паглядзець, хто тут уходзіць і колькі людзей затрымалі, далі ім крымінальныя артыкулы. А што тычыцца з людзьмі, якія з'ехалі і зараз знаходзяцца за мяжой, ну я таксама і на канферэнцыі на Беларусі казаў, што у мяне з практыкі мы займаемся гэтай тэмай год, крыху больш, ужо 17 кейсаў. Это розныя краіны, это 17 кейсаў, дзе людзей змаглі дастаць. Зразумела, што большасць з нас жыве ў Европе ў бяспечным месцы, але мы тут таксама падкрэсліваем пра людзей, якія знаходзяцца ў Грузіі, якія знаходзяцца ў Арменіі, якія знаходзяцца ў Злучаных Штатах таксама. Калі памяці Анатолія Бакуна кейс. У Злучаных Штатах быў, і я таксама быў там сведкай на амерыканскім судзе з Бібліяй, з усімі справамі. І было вельмі цікава распавесці, што ў Беларусі адбываецца, і чаму суд павінен паверыць маім словам, як Дарацы Ціхановскай. Дарэчы, таксама было цікава, што яны акцэптнулі маю пазіцыю, нават палітычную, і прынялі мае сведкі. Таму кожны раз мы распавядаем, што яны захаваліся, і это такая, ну, як бы, не то, што паралельная, але ўся тэма звязаная, і тэма міжнароднай абароны ў Польшы звязаная з гэтым таксама. І это, мне падаецца, місія ці задача, у тым ліку мая і дэмакратычных сілаў распавесці, што нічого не змянілася. Мы разумеем гэту тактыку рэжыму Лукашэнкі, што ён жадае вот это все схаваць под канапу і пачаць размаўляць з Европай, давайте пераліснем гэту старонку. Але я буду спрабаваць зрабіць са свайго боку і сваёй камандай таксама, каб гэта не адбылася. Ну, то бок, умоўна кажучы, вы тут пералічваеце, колькі было затрыманняў па палітычна матываваных падставах. У вас тут ідзе там 20-м годзе, 21, 24, 25, і вось да чэрвеня 26-го года не менш за 500 чалавек подвергліся крымінальнаму пераследу. І вось тут ёсць такі графік, то бок плато тут ніякага не назіраецца. На жаль не, і адбываецца маштаб рэпрэсій, і гэта не толькі ў нашай справаздачы, у Айсанца, у Белпола, ён таксама публікуюць, што адбываецца. Это датычна беларусаў, калі мы кажам, ніякага плато там няма, і я яго не бачу, як бы не праглядаўся. Я ведаю, што некаторыя палітыкі ў вашай студыі тут размаўляюць, што пара размаўляць уже з кімсьці, таму што ўжо застой, можа быць, як яны называюць гэту справу. Я з гэтым, конечно, безумоўна не згодзін, і тым ліку павялічыць колькасць таких затрыманняў не толькі для беларусаў. Мы ж ведаем кейсы і затрыманых украінцаў, як мінімум, наколькі я зараз памятаю, 7 сем'яў мы з Ольгай Зулінскай тэме працавалі. Мы таксама памятаем пра рэйскіх партызан і справу Гуюна, там сотні кейсаў, это пра якіх мы ведаем толькі. Мы таксама ведаем пра замежных грамадзян. Может быть, вы чулі, што быў грамадзян Францыі затрыманы, па-моему, Гомелі ці дзесь такое. Это толькі публічныя кейсы, а іх даволі шмат. Калі мы, конечно, сустракаемся з партнерамі, з амерыканскімі, з еўрапейскімі, мы распавядаем пра гэта маштаб насамрэч. І нічого там не змянілася, на жаль. Ну, вы таксама надаеце ўвагу палітычных знямоленых і умовы ўтрымання іх. Ну, пра гэтыя жахлівыя умовы не раз распавядалі ў нас у студыі і самі палітвязні вызваленыя. Таму, безумоўна, гэта трэба трымаць, але зараз мы да гэтай тэмы не будзем звяртацца, таму што дастаткова паслухаць інтэрв'ю любога з палітвязняў. Дарэчы, у пятніцу у нас будзе ў эфіры Валентин Стефанович. Я думаю, што ён як праваабаронца і палітвязень былы, можа шмат расказаць цікавага пра гэтыя умовы ўтрымання, але вы яшчэ адзін раздзел у вас у гэтай главе пашырэнне рэпрэсіўных механізмаў. Што маецца на ўвазе? Какое пашырэнне? Куды ўжо шырэй? Мы бачым зараз, міцер, я не ведаю, як, можа, з вашымі калегамі, мы бачым пра вербоўку, мы ведаем сотні гэтых паведамленняў, якіх пішуць у прыват ці розныя меседжы і запужваюць людзей. Это, безумоўна, яны выдатна разумеюць, што ў людзей сканчваюцца пашпарты, і з гэтым таксама можна маніпуляваць і з гэтым працаваць, як яны лічуць, таксама робіцца. Яны выдатна разумеюць і глядзяць за вашымі нашымі сацыяльнымі сеткамі, куды вы вандруеце. Таксама з гэтым трэба бяспечным быць, і мы кожны раз кажам, пра якія краіны з'яўляюцца бяспечнымі ці небяспечнымі. Што тычыцца ўнутры краіны, это як мінімум немагчымасць працаваць, калі цябе, так сказаць,
асвабадзілі з турмы. Мы ведаем пра заблакаваныя рахункі ўнутры краіны, калі людзі фізычна не могуць нічого зрабіць. Ім робяць такія ўмовы ў Беларусі, што яны вымушаны з'язджаць з краіны. І, конечно, такіх кейсаў даволі шмат. І мы ведаем пра станаўленне да беларусаў у, напрыклад, тых же самых універсітэтах, мы ўжо ў ЕГУ не будзем пра гэта размаўляць. Да і шмат чаго яшчэ. Я не ведаю, якую сферу дзейнасці ці жыцця можна зараз взяць нашу, нават хто зараз знаходзіцца ў міграцыі, дзе рэжым дагэтуль загадзя колькі ўжо 6 год амаль што прайшло, і он дагэтуль не можа спыніцца. Все гэта мітынгі, наколькі вы бачылі, я не ведаю, былі вы учора таксама на мітынгі ці не, даволі шмат беларусаў прыйшло. Мяне парадавала, конечно, такая колькасць людзей, хацелася б, безумоўна, конечно, больш. Але я больш чым упэўнены, што яны будуць рэагаваць на здымкі, на людзей і будуць заводзіць гэтая крымінальная справа на тых людзей, якія прыходзяць салідарнасць выказваць сваю, так. Ну і гэта вось таксама такая праява адзін з аспектаў такіх транснацыянальных рэпрэсій, вось гэта такі. Безумоўна, яны зробяць як мага хутчэй і горш сітуацыю з дакументамі ці з бяспекай для беларусаў і беларусак, якія знаходзяцца за мяжой, тому што у іх, на мой погляд, задача зрабіць усё, каб людзі адчувалі гэту небяспеку, жылі ў страхе. Мне падаецца, што яны самі не разумеюць, што яны зараз жывуць у страхе, напрыклад, пра тых людзей, якія ў справаздачы ёсць пра 11 асоб, якія працуюць в Інтэрполе. Я вельмі хацеў і пабачыць іх у санкцыйных спісках, каб яны не прыязджалі у выдатную Варшаву і не рабілі здымкі насупраць цікавых будынкаў, як тут ёсць адна актывістка, ці як я там завуць. Дарэчы, калі ўжо закранулі, мы пра Інтэрпол больш падрабязна пагаворым пазней, але просто закрануць, вы узгадалі гэтых людзей, вы і Вожык Патрыёт глядзеў трансляцыю, наколькі я ведаю, уважліву, і піша: Лявон падчас канферэнцыі паказваў агентаў рэжыму ў Інтэрпол. Добра, мы ведаем гэтыя дадзены, гэтых людзей, а Інтэрпол неяк рэагуе, ці яны супрацоўнічаюць з любымі прадстаўнікамі існуючай сістэмы? Яны, конечно, супрацоўнічаюць. Пра гэта вельмі цікава Алесь Михалевич казаў, што ёсць такі джентльменскія умоўна пагадненні, дзе у Інтэрпола загадзя ёсць такая пазіцыя, што мы давяраем людзей, якія не будуць злоўжываць, людзей краіны, якія не будуць злоўжываць гэтымі механізмамі, і ён дагэтуль з гэтым працуе. Наша задача, наша місія паказаць, што яны гэтыя інструменты выкарыстоўваюць не так, як патрэбна, не дэмакратычна, не правымі метадамі, схемамі ці щось такого. Далей моя была задача, ці адна з задач пра гэты рэпорт не толькі фіксаваць парушэнне правоў чалавека ці беларусаў за мяжой, але штосьці актыўна пачаць ужо рабіць. То бок я жадаў, я, конечно, вельмі хочу, щоб гэтых 11 чалавек унеслі ў спіскі санкцыйныя, умоўна еўрапейскія ці яшчэ якія, каб ім таксама не было так свабодна вандраваць по гэтаму міру. Але уявіце сабе, выбачайце, што перабіваю, Леонид, уявіце сабе такая сітуацыя, што людзей, якія працуюць в Інтэрполе, прызнаюць, уносяць у санкцыйныя спіскі і прызнаюць, там пагрозай нацыянальнай ці, то есть санкцыі супраць людзей. І вот ты ў санкцыях як чалавек, які парушае закон, і ты працуеш у Інтэрполе. Для Інтэрпола это норм? Будзе цікава паглядзець. Я, конечно, пасля мы распавядзем, што гэтыя людзі знаходзяцца пад санкцыі па такім-то прычынам. Таму што санкцыі ж не такая такая вольная ці простая працэдура. Калі мы дакажам, а я спадзяюся, што мы дакажам, што гэтыя людзі парушаюць не толькі нацыянальнае беларускае заканадаўства, але і еўрапейскае, а вы ведаеце, як еўрапейскія якія бюрократы, яны кожную лічбу і кожную кропку праверыць, і калі пагадзяцца, з гэтым, конечно, можна будзе працаваць. І мы пабачым дакументы, якія яны дасылаюць. Яны ставить свои подписы там. Это же не просто выпадкова, что яны написали беларускі Інтэрпол и скончено на этом. Не, яны по кожнай справе дасылаюць свои подписы, свои прозвища, імя. Будзе цікава, конечно, распавесці про іх яшчэ больш. Вы таксама пералічваеце тут так вот і рассказываете про завочныя суды,
про прымусовыя дэпартацыі і ануляванне пашпартоў дэпартаваных. Гэта безумоўна как бы транснацыянальныя рэпрэсіі, але вот на гэтых тут што адметна, на што вы тут у гэтых вот пунктах звяртаеце ўвагу? Мы безумоўна казалі спачатку, што людзі былі затрыманы супраць там нават беларускіх законаў. Мы безумоўна кажам, што да іх дачыняліся катавання, але калі пасля іх дэпартавалі, это ўжо мы берем справу міжнароднага крымінальнага суда умоўна ў Літву, іх далей працягваюць праследаваць. Ануляваныя пашпарты зараз не ведаю, што там надумалі пра грамадзянства. Может быть, наступны раз мы уже будем с вами сустракацца ў студыі без беларускага грамадзянства апатрыдамі. Может быть і такое, я не здзіўлюся, тому што ёсць яшчэ люфт у іх ёсць чым займацца, і людзей даволі шмат. І гэта, конечно, ўсё сістэмна. Таму што калі мы пішам такія справаздачы і распавядаем партнёрам, мы кажам, што гэтыя рэпрэсіі прадоўжваюцца сістэмна, і людзі, якія знаходзяцца ў Еўропе, беларусаў, а я не ведаю колькі, 500 000 тут знаходзяцца беларусаў, калі па ўсёй мы бяром, не Польшу, яны будуць патрабаваць дапамогі. То бок адна справа распавесці, што адбываецца ў Беларусі, а другая справа распавесці умоўна ў жонду у Варшаве ці ў Польшы, чаму ім трэба дапамагчы. Аб немагчымасці вяртання з дакументамі і шмат чаго. Я спадзяюся, напрыклад, гэта сітуацыя з рэпортам нашым і пра тое, што мы робім, дапаможа зрабіць умоўна тыя трэвел-докі, документ падарожжу ў Польшы на 2 гады. Тут моя калежанка Ольга Добравольская пра гэта распавядала. Вельмі хочацца, калі б гэта адбылася, і гэта крыху зробіць лягчэй жыццё беларусак і беларусаў тут, у Польшы. Это все трэба, конечно, дакументаваць і паказваць. Таму што калі мы чакаем, вот вчора, мне падаецца, а вы былі і вчора, і пазаўчора на канферэнцыі, я таксама дакранаў одну тэму, што калі мы не будзем слова Беларусь казаць, за нас ніхто не будзе рабіць гэта. Умоўна, мы вот зараз спынемся і не будзем нічого рабіць, таму што, не ведаю, таму што людзі ў Фейсбуке незадаволены і офісам, і маёй працай, чым заўгодна, і слова Беларусь не будзе ўжывацца нідзе, ні ў якіх навінах, ні ў якіх медыа замежных. Пра нас забудуць праз год. Мы будзем наступнай умоўнай, не ведаю, там, Мьянмы, не хацеў бы нікого пакрыўдзіць, і Руандай. Зробім сабе музей віртуальны і будзем распавядаць, як было ў 2020 годзе. Не, і нават спецыялістка і прадстаўніца працоўнай групы ААН па правах чалавека ў Беларусі таксама распавядала, што беларускі кейс, калі браць умоўна ўсе 193 краіны ААН, ён не самы відавочны. Нам, з аднаго боку, пашчасціла, што мы знаходзімся ў цэнтры Еўропы, так, з еўрапейскімі краінамі. Я спадзяюся, калі-небудзь мы станем адной з гэтых краін чальцом Еўрапейскага Саюза. З другого боку, людзі не ведаюць, дзе это знаходзіцца далёка. Спрабуйце распавесці Гішпаніі, якая прызнала пратэрмінаваныя пашпарты, чаму нам трэба дапамога. Я не ўпэўнены, што сярэдні гішпанец будзе ведаць, дзе знаходзіцца Менск, ці нават Магілёў. Ну, нічога не будзе офісу, які, як кажуць крытыкі яго, толькі шкодзіць беларусам і беларускай справе. Вот гэтыя крытыкі, якія актыўна ў сацыяльных сетках бегаюць і расказваюць, як вот сапраўдныя лідары змогуць бараніць правы беларусаў, будуць гэтым займацца. Да, на шчасце, ці на здароўе. Як вчора Светлана Егоровна у фінале прамовы казала, месца хопіць 7. Так а що ж не займацца, уже 5 год прайшло. Далучайцеся, трэба дапамога. Ці дапамога нават маёй камандзе. Там не так шмат людзей, якія могуць сваімі рукамі умоўна пайсці ў суд і штось яшчэ зрабіць. У вашай студыі тут былі прадстаўніцы. Ольга Добравольская, якая вялікая малчынка, ходзіць па судам, ці па іншым установам дапамагаюць. Партызанка, вялікія малайцы, якія таксама ходзяць па судам. Все гэта трэба зрабіць. Я нешта не бачу там натоўп людзей, якія прыходзілі для звычайных беларусаў дапамагалі. Не, вось гэта самыя актыўныя людзі, і з якімі трэба працаваць, конечно. Дарэчы, вы узгадалі праблемы з пашпартамі, ануляваныя пашпарты. Ёсць, безумоўна, выйсце, даюць краіны, вот это Польша, там Літва, іншыя краіны, там альбо трэвел-док, альбо хтосьці падаецца, атрымлівае ўцякацтва, міжнародную абарону, жэнеўскі пашпарт так званы. Але ёсць жа у нас яшчэ і такі праект, як пашпарт Новай Беларусі. І вось Шаўроў Лайф да месца і не да месца ў кожным стрыме і кожнаму госцю, якое б ён там
тэму не агучваў у нашым эфіры, задае адно і тое ж пытанне: што з прызнаннем пашпартоў Новай Беларусі? Ці ёсць пазітыўныя падвижкі? Я, на жаль, не ведаю, хто это, але дзякую вялікі за пытанне. Мне б хацелася запытаць таксама ў яго, а ён сам зрабіў пашпарт Новай Беларусі? Ну, а калі б не зрабіў, няўжо ж бы цікавіўся? Вот мае, але не ведае, як можа ім скарыстацца. Мне падаецца, мы зараз у умовах такіх, калі нам патрэбна як мага больш такіх пашпартоў, каб паказаць нашу суб'ектнасць. То бок, калі мы іх зробім даволі мала, гэта на ўсіх сустрэчах, у тым лічы міжнародных, не паказвае, што гэта праблема даволі актуальная для беларусаў. У нас, як казаў, уже там больш за паўмільёна, а ў суме можа быць пад мільён людзей з'ехала, і калі мы кажам, што гэта праблема з пашпартамі у тым ліку з пашпартам Новай Беларусі цікавіць там 100 чалавек, то гэта насамрэч і, на жаль, не моцна можа паўплываць. Першае, трэба зрабіць іх больше, конечно, каб больше беларусаў і беларусак іх рабіла. Па-другое, я ведаю, мала што магу распавесці, але ведаю, што працэсы ідуць, і таксама размовы ідуць з некаторымі краінамі, пра якіх пакуль не скажу, але мне падаецца, што я насамрэч у гэты праект веру, і мне вельмі хочацца, каб ён адбыўся. Вельмі хочацца, может быть, нават вярнуцца ў Беларусь, каб это пашпарт Новай Беларусі і быў беларускім ужо ўнутры. Пытанне ад, дакладней, не пытанне, а каментар ад нашага гледача, так, не прачытаю, ад Лейба Бронштейна. Так, пытанне, дакладней, каментар такі: Інтэрпол не можа не супрацоўнічаць з Лукашэнкам, пакуль Беларусь уваходзіць у саму арганізацыю. Арганізацыі апазіцыянераў падавалі ў Інтэрпол яшчэ калі гэты юрыст хадзіў пешшу пад стол. Так вось, калі казаць все ж таки пра Інтэрпол і здзіўленне, чаму ён да гэтага часу супрацоўнічае з рэжымам Лукашэнкі і дапамагае, ну фактычна дапамагае, там хочучы, не хочучы, але пераследаваць апанентаў рэжыма. Вот што вы адкажаце? Ці правы Лейба ў сваім выказванні? Ну, может быть, і правы, і дзякую вялікі за каментарый, што я выглядаю так занадта маладым і хадзіў пад стол, але калі уважліва слухаў пра то, што я казаў, мы не дамагаемся выключыць Беларусь за сістэмы, таму што нам з этой сістэмай таксама будзе трэба працаваць у Новай Беларусі, і мы разумеем, што Інтэрпол працуе не толькі з палітычнымі справамі, ёсць насамрэч крымінальнікі, якіх і дагэтуль выдаюць Беларусь. Мы дамагаемся, каб Інтэрпол больш пільна правяраў усе справы, іх публікаваў і паказваў, што гэта за справа насамрэч, ёсць там палітычны кантэкст і не. А моя справа, дзе моя каманда будзе паказаць, дзе ёсць палітычныя кейсы, дзе не. Тут я выдатна разумею, што Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, ці самы Інтэрпол не могуць выключыць Беларусь і не будуць гэта рабіць. І мы не ставім такой мэты насамрэч. Мы кажам, щоб гэта арганізацыя працавала па тым правілам, якая она сабе напісала. В этом рэпорце мы і пішам пра артыкул 3. Там даволі прама напісана, што такія кейсы ці такія запыты не могуць рабіцца па палітычных абставінах. То, што гэтыя кейсы былі, калі вы уважліва слухалі панель на канферэнцыі Новай Беларусі, Алесь Михайлович распавядаў, ён амаль што не з першых быў уже колькі там год таму назад з прэцэдэнтаў. А зараз проста так справа такая, што десяткі ці сотні тысяч беларусаў з'ехалі, і мы іх не ведаем. То бок мы іх не фізычна не ведаем, калі это не медыйная ці персона, ці не палітык, такі актыўны, які ўбачаны ў медыа. Мы звычайных людзей не ведаем. І все кейсы, якія ў мяне зараз адбываюцца, на жаль, я іх дагэтуль не ведаю, гэтых людзей. І напішуць, калі в офіс з просьбай дапамагчы, і не могуць нават не то, што рэкамендацыю, спаслацца на кагосьці, я там ведаю кагосьці, каб мне там праверылі. Таму што, звычайна, я зараблю, і моя каманда, мы верыфікуем людзей, насамрэч яны з'яўляюцца беларусамі ці штось яшчэ. Ну, цікава, я думаю, што мы размаўлялі ўжо з вами на канферэнцыі Новай Беларусі, калі мы верыфікуем людзей, то я праверяю пашпарты ці якісь дакументы, і дзіўным момантам, у якім чынам бываюць упадкі, калі ў Грузіі, Беларусі з'яўляецца за 2 пашпартамі. Вось такі выпадак. Звычайны пашпарт і пашпарт прыкрыцця. Так, і тады мы зразумеем, так удзіўляемся, усміхаемся, што адкуль ж такі взялі. Беларусы разумеюць. Ну, то бок, это беларускі кантэкст, так? Калі вы, напрыклад, расейцы, і вы разумееце, што у вас можа быць замежны паспорт, такі у них внутраны, а ў Беларусі такое немагчыма.
і конечно зразумела навошта яны зробяць, жадаюць паглядзець як працуе сістэма, як я зламаць і шмат чаго. То бок яны адмыслова накіроўваюць людзей умоўна куды-нибудь у Грузію, яны адтуль звязваюцца з вами, каб вы там вот і падаюць іх адначасова у вышук праз Інтэрпол. Яны просяць праверыць іх, ці можна так зрабіць спачатку, і калі мы прабіваем першае, што я запытваюсь, там скан паспарта ці якісь дакументы, далей пачынаюць паштурхоўваць, што нам не рабіць, куды ісці, як пайсці ў амбасаду, з кім паразмаўляць у Грузіі, куды дыяспору паехаць, ці штось яшчэ такое. Даволі спецыфічныя пытанні, якія звычайна чалавека не турбуюць. Гэта адзін момант, напрыклад, такі. А другі момант, я не ведаю на што, але ёсць выпадкі, калі беларусы дасылаюць фейкавыя документы об арэшце, напрыклад. Потому что я ж працую юрыстамі, у меня команда юрыстаў, і мы з маімі калегамі з Белполам таксама працуем. Мы разумеем, што так документы не выглядаюць. Яны, можа быць, зроблены ў чашы GPT, я не ведаю. І мы даволі смехаемся. Але справядлівасці кажучы, гэта так, некалькі адсоткаў, можа быць, такіх кейсаў, не даволі шмат. Большасць людзей дагэтуль з'яўляюцца выдатнымі беларусамі. Ёсць у вас, ну вот давайте уже больш падрабязна яшчэ раз пройдземся по сітуацыі вышуку, там ці спроба дацягнуцца да апанентаў рэжымам праз Інтэрпол. Вы пішаце: без чырвонага апавяшчэння, як Беларусь дамагаецца затрыманняў і экстрадыцыі па ўсім свеце. То бок, давайте для тых, хто ўвогуле не ў курсе усіх гэтых справ, што за чырвонае апавяшчэнне? Як яго абыходзіць, што значыцца без чырвонага апавяшчэння? В сістэме Інтэрпола, давайте, может быть, без деталей, насамрэч, каб зразумела было больш нашим слухачам і слухачкам. Інтэрпол ці Беларусь можа напісаць, беларускі Інтэрпол можа адправіць у Ліён, у штаб-квартыру, такую рэд-ноўціс, такую картку, дзе пішуць, за што затрымаць чалавека, дзе, і каб яго выслалі да Беларусі. Это адзін механізм. І наступны механізм, якім мы карыстаюцца, яны могуць гэты ліст, гэты зварот пісаць не ў Інтэрпол, а ў канкрэтную краіну. І тады эта краіна можа запытацца ў Інтэрпол, а можа не запытацца, а можа самастойна вырашыць. Вот, напрыклад, апошні кейс быў, не памятаю, в Аргентыне і в Італіі. І тады мы страчваем гэту магчымасць зразумець, а колькі такіх скаргаў ці такіх зваротаў было. І пра гэта я казаў вам дагэтуль, калі вы публікуеце ў сацыяльных сетках, куды вы едзеце, на адпачынак ці куды заўгодна. Гэтым, конечно, карыстаюцца яны спецслужбы. Яны разумеюць, куды трэба звярнуцца канкрэтна, умоўна, там, в Арменію. Мы разумеем, што ў Арменію зараз у нас не было выпадкаў, калі людзей дэпартавалі, таму што там зараз дэмакратычная структура ці ўлады, з якімі мы працуем. Такіх выпадкаў няма. Але на 99%, калі у вас ёсць крымінальная справа, і вы палеціце ў Арменію, і Ереван вас затрымаюць на мяжы, вас не выдадуць, вас з вами будуць размаўляць, што за артыкул, там хутчэй за ўсё падключымся мы, і вам дадуць права ўехаць у Ереван, і тут уступаюць наступны момант, вам трэба будзе чакаць дазвол ад мясцовай прокуратуры, каб вам выехаць. Вось яны глядзяць, куды людзі больш за ўсё едуць. Ну, то бок нельга ехаць праз Дубай. Мы размаўляем пра колькі разоў выдатны, может быть, горад. Я быў, мне не вельмі, ну, бог з ім. Нельга ехаць. Тут мы разумеем, што у нас з Дубаем няма, напрыклад, візаў. То бок, калі мы працуем з дэмакратычнымі краінамі, мы разумеем, што чалавека не могуць вытащыць, умоўна, з зоны duty-free, такой памежнай, і там прывесці ў такі, не ведаю, у там аддзел паліцыі, щось такое. Я заўсёды такі прыклад праважу, чаму-то мне падаецца, што яго забылі. Кейс Насці Рыбкі, памятаеце, год 10 быў такое, калі вытащили з Шереметьева, памятаю, аэропорта ці не, щось такое в Росії, она летела к Беларусі. Вось это выпадак, як это будзе. І ніхто пра вас не зразумее, тым больш Дубай. На жаль. І што з гэтым зрабіць? Не ехаць у тыя краіны. Вы пішаце пра тое, што як працуе сістэма Інтэрпол, вышуку там ці там спробы дамагчыся праз Інтэрпол, і як этой сістэмай працуюць. То есть вот гэты варыянт падаць там у іншую краіну, это адзін з спосабаў, яшчэ якія ёсць. Ёсць тры выпадкі. Гэта інтэрполаўская сістэма, пра якую казалі, і тут два, ці вы звяртацца ў Ліён, ці ў канкрэтную краіну. Другая, это так званая гэта канвенцыя СНД, чаму людзей затрымліваюць у Ереване.
і дарэчы Ереван і Арменія не будуць выходзіць некалькі выдаецца дакумент, тому што ён насамрэч працоўны, але калі б рэжым дэмакратычны быў, з ім можна працаваць. І трэці умоўна это Грузія, там ёсць пагадненне паміж КДБ беларускім і самі грузінскімі ўладамі. Тут я не ведаю, наколькі гэта спрацуе. Да шчасця, наколькі я ведаю, зараз кейсу такіх няма, але я, напрыклад, працую і мы ў камунікацыі з беларусамі ў Грузіі. Я не ведаю, бо у вас на эфіры ці не Рома Кісляк, які бореться, які якраз выпрацоўвае, выпрабоўвае гэтую АНаўскую сістэму і жадаюць даказаць, што Беларусь не з'яўляецца бяспечнай краінай. Прыблізна гэта робіцца вось так, такімі трымя шляхамі. Вы все-таки і звярталі тут у нас увагу таксама, гледачы, што калі і звяртаецца беларускія спецслужбы лукашэнкаўскія у Інтэрпол, там ці падаюць там на вышук каго-нибудь, яны ж безумоўна не пішуць, што у яго там палітычна матываваны артыкул, там ці вот мы шукаем гэта палітычнага апанента Лукашэнкі рэжыму там і гэтак далей. Ідуць абвінавачванні у эканамічных злачынствах, у махлярстве, наркотыкі, там яшчэ нейкая там лабуда. Вы на гэта таксама звяртаеце увагу. Якая практыка сапраўды вот у гэтым накірунку і што ці працуе гэта? З 23-го года яны паразумелі, может быть, кніжку некую пачыталі, не ведаю, і перасталі клепаць гэтыя палітычныя артыкулы, пачалі рабіць эканамічныя справы умоўна. Давайте возьмем, і ў нашым рэпорце таксама ёсць, калі мы так не агульнымі словамі казаць. Кейс Олега Каврыгіна, які быў старшынёй клінікі па Зорку, наколькі я памятаю, так даволі вялікая яна была Менскую і зараз па ўсяму міру знаходзіцца. Яму зрабілі эканамічную справу. То бок яго аджалі пасля 20-го года все, што можна, які бізнес, і, конечно, улепілі не аплату падаткаў і шмат яшчэ чаго. І тут, безумоўна, трэба даказваць, чаму так, чаму чалавеку выказаў пазіцыю сваю і шмат яшчэ чаго. Наркатычную это такая даволі цяжкая справа, таму што даказаць гэта амаль што немагчыма, то бок наадварот. А самае горшае, што яны робяць, нават не эканамічныя кейсы і не наркатычныя, пра якія можна распавесці, а пра умоўную педафілію. Гэта такія цяжкія злачынствы, і безумоўна тут Інтэрпол будзе ўсёй камандай праверыць гэтыя кейсы. У нас такіх не было, але мы працуем, як я казаў, з эканамічнымі і наркатычнымі, распавядаем, што так і было. Шмат все ж таки пытанняў ідзе пра тое, што ў гэтай сітуацыі рабіць, як сябе застрахаваць, але дакладней вырашыць гэтае пытанне, паспрабаваць з Інтэрполам. Але я пачну трошачку з іншага боку. Вы адзначаеце у сябе у гэтым рэпорце, і вы спасылаецеся, здаецца, на паводле ацэнак управлення Верховнага камісара ААН па правах чалавека з 20-го года до 300 тысяч чалавек было вымушана пакінуць Беларусь. Калі верыць Паўлу Ліберу, якую мне казаў яшчэ гады 2 ці нават 3 таму, да мільёна беларусаў з'ехалі з Беларусі. Правда, у розных накірунках, тут можна казаць і пра Расію, пра краіны Азіі, а не толькі Еўропа, але тым не менш беларусаў шмат і з'ехалі, безумоўна, вельмі шмат людзей, якія асцерагаліся ці траплялі пад нейкі пераслед, але якія не публічныя, не актывісты, не палітыкі. Вот ён адзін раз там выйшаў, яму там да яго прыйшлі і пагражалі крымінальнай справай, ён з'ехаў. Ён, в прынцыпе, з'ехаў з-за палітычнага пераследу. Але чалавек сядзіць, колькі ўжо 5 гадоў прайшло, і ён думае, што я там адзін раз выйшаў на эту акцыю. Ужо ўсё забыліся, ужо ўсё пойдзе, каму я патрэбны, я тут ввогуле не актывіст, не палітык, паеду. Што рабіць, што б вы сказалі такім людзям? Давайте пачнем з гэтага. Я збольшага б, канешне, не то, што раздзяліў, але ёсць эканамічныя падставы, калі людзі з'ехалі, зразумела, так? Тут яны знаходзяцца пад такім непрацоўным ВНЖ, там іх і працадаўца, там ёсць, хутчэй за ўсё, юрысты, якія могуць дапамагаць і шмат чаго яшчэ. А калі мы бярем пра тую катэгорыю людзей, пра якіх вы кажаце, пра пераслед, і умоўна ён там не быў самым першым актывістам,
Што тут трэба зрабіць? Безумоўна, калі вы кудысьці едзеце, трэба перадаць свае дадзеныя сябрам, сям'е, каму заўгодна, каб яны былі. Што за гэта здадзенае? Умоўна, вы знаходзіцеся ў Польшы, у вас хутчэй за ўсё будзе міжнародная абарона, зрабіце скан гэтага дакумента, перакладзіце яго на ангельскую мову умоўна і захавайце на Google доке, каб ён быў. Калі вас затрымаюць у нейкай краіне і да шчасця, не то што да шчасця, умоўна выпадкі і практыка Арменіі, вам дадуць магчымасць патэлефанаваць і напісаць. І вы адразу пішаце тэлефануйце і прыкладваеце дакументы. Ці умоўна скан пашпарту. Паказаць, як ваше імя і прозвішча пішуць. Таму што калі да мяне звярнуцца, давайте да канкрэтных кейсаў. Апошні быў Віктара Клімуса ў Арменіі. Яго затрымалі. Мне тэлефануюць 6 раніцы ці ў 5, што затрымалі чалавека, трэба дапамагаць. Я менавіта яго разумею і ведаю. Але такіх кейсаў это такі адзінкавыя, большасць людзей я не ведаю. Мне трэба пашпарт, які дакументы, калі я тэлефаную там у міністэрства замежных спраў, не ведаю там прокуратуру, у гэтым выпадку я тэлефанаваў у памежную службу сам і казаў вот такі-то чалавек там-то затрыманы. Мне трэба дадзенае. І это дадзенае людзі звычайна не знаходзяць, таму што знаходзяцца ў стрэсе. Вы едзеце куды? Заставце дадзенае дакументы гэты сваім якімсьці блізкім і захавайце якийсь тэлефон праабаронцаў, палітыку, каму можаце хутка патэлефанаваць і набраць. Гэта самы першы механізм, які працуюць, і ён заўсёды працуюць. Падаецца, што людзі едуць в адпачынак, забыліся пра гэта, это все відавочна. Нет. Вот кожны раз, вот зараз возьмите, зрабіце скан на телефон, мне падаецца, на любом телефоне зараз можна зрабіць это, і захавайце здесь, не ведаю, на флешке ці на Google доке. Это вельмі вам дапаможа. Ну і тэма, з якую мы не раз абмяркоўвалі з Алесем Михалевичем згаданым, але хацелася б прагаварыць яе з вами. Ну, Алесь кажа, калі у вас ёсць падазрэнні, што там на вас ёсць крымінальная справа, а можа быць, яна і дакладна ведаеце, што ёсць, і ёсць падазрэнні, што вас могуць падаць на вышук праз Інтэрпол, то лепей загадзя звярнуцца ў Інтэрпол, каб яны праверылі, ёсць вы ў спісе, нема ў спісе, паведаміць вы, што калі вас будуць падаваць, прадставіць там дакументы, што гэта палітычны пераслед, а не педафілія, у якой вас вінавацяць. Але якія ёсць праблемы ў гэтым? Як гэта зрабіць, якія вось ёсць падводныя камяні? Праблема, мне падаецца, толькі ў часе. І может быть у фізычных ресурсах маёй каманды у нас не вельмі шмат, мы можем такое зрабіць, і мы робім, насамрэч мы адпраўляем такія запросы і пытаемся ў Інтэрпола. У нас ёсць кейсы, калі кажуць, так, чалавек знаходзіцца ў вышуку, і гэта дазваляе нам такое напераджэнне казаць, што гэта справа палітычная, і трэба спыніць, не разглядаць. У часе Інтэрпол загружаны, як звычайна перазагружаны ўсе такія вялікія арганізацыі, гэта можа там заняць ад паўгады, напрыклад, і мы дагэтуль некаторыя звароты адправілі, і мы чакаем адказу. А можа за 2 тыдні, напрыклад, прыйсці, і гэты выкупляр, ну, умоўна, такая паперка, на одну старонку напісана, што чалавек знаходзіцца ў гэтым спісе, нам падаецца, што гэта палітычны пераслед, і ён даецца, і выдатна яна працуе ў любых судах. І там, безумоўна, суд звяртае на это увагу, таму што вось так і так. Я б тут хацеў проста звярнуць увагу, што Інтэрпол як бы з'яўляецца такой апалітычнай, умоўна, арганізацыяй, якая цяжка працуюць з такімі палітычнымі структурамі, умоўна, як или ці працавала, лепей сказаць, з офісам, тому што калі я прыйшоў 2 гады назад, не было такіх замоў. То есть мы не рабілі такого. І мне просто стало цікава, давайте мы напишем ад маё імя, на маім бланке, все што заўгодна, і адправім. І яны пачалі адказваць мне. Спачатку пачалі адказваць як юрысту, а пасля як дарадцу Светланы Ціхановскай. То бок яны адказваюць на эти лісты, яны звычайна на мой мейл дасылаюць інфармацыю, калі вас ёсць штось яшчэ, дашліце. І в этом выпадку пра пытанне, пра якое вы кажаце, можна звярнуцца ў юрыдычную каманду і запытаць, можете мне дапамагчы, мы праверым. Можна пайсці ў прыватныя фірмы і таксама прасіць праверыць гэта умоўна. Это можа быць доўга, але калі ёсць у вас такі інтарэс, і хутчэй за ўсё, ну, калі у вас есть, может быть, крымінальная справа, ці вы суперактыўны, конечно, за гэта можна працаваць, і мне падаецца, што мы нікому не адмовілі дагэтуль так зрабіць. Усё ж такі, вы кажаце про тое, што і на загаловак у вас такі, чаму Інтэрпол не раскрывае дадзеныя аб пераследуемых беларусах і беларусках. То бок, умоўна кажучы, ён можа не адказаць на зварот, я прашу праверыць, ці ёсць я там у базе.
Не, ён адказвае, калі мы пішам, ну, зноў-такі, мы ж з вами, Дмітрий, живем у еўрапейскіх краінах, тут же ёсць GDPR і дадзеная, і сакрэтнасць, і шмат чаго. Ён не публічыць гэта так шырока, што кажучы. Але калі мы робім такія запыты, ён дасылае. Ён нам дасылае, мы ж дасылаем пашпартныя дадзеныя, там здымкі, якісь дакументы. Ён у прыват, ну, то прыват, з намі камунікацыі, ён дасылае на афіцыйным бланке з подпісамі ўсю інфармацыю. Таму з гэта можна працаваць. То, што не публічыць усе справы, якія знаходзяцца ў працэсе беларускія, так, вось в этом ёсць такая праблема. Ну и давайте, наближающийся до завершения, мяне зацікавіў, давайте вот вы больш падрабязна раскажете про ваш такі абзац под назвай «Неабходнасць паўторнага абмежавання доступу рэжыму Лукашэнкі да механізмаў Інтэрполу». Ці магчыма гэта абмежаваць? У 23-м годзе было. Мало хто ведаць, мы таксама спраўджаце пішам. У 23-м уже годзе было такое. Зрабілі, наколькі я памятаю, на паўгады такі тормоз. То бок іх правералі 2-3 разы, і яны адзначылі Беларусь, Украіну, Беларусь, Расію і... Я не памятаю, що якая краіна была. Яны адзначылі, што гэтыя краіны ужываюць з гэтымі сістэмамі, механізмамі і дадалі такую неабходнасць для Беларусі так двойной праверкі. Яны кожны кейс пачалі правяраць. І, дарэчы, я вельмі шукаю, ну, можа быць, ще знайду гэту паперку, якую Інтэрпол даслаў у Менск, і сказаў, што вы займаецесь палітычнымі справамі, так і рабіць не трэба, калі прадолжыце, мы вам заблакуем гэты доступ. Может быть, наступным разам адбудзецца ці здолецца знайсці гэту паперку. Мы жадаем зрабіць тое самае зрабіць. І тут мы ўжо на канферэнцыі Беларусі казалі, што так, не ўсе палітычныя кейсы. Ёсць, канешне, крымінальныя і шмат чаго. Але мы зараз, што робім, што бачым у Беларусі, мая пазіцыя, і я ўчора пра яе казаў таксама, што Беларусь зараз не з'яўляецца бяспечнай краінай. Ні ў якіх выпадках. Так, гэтыя крымінальнікі, калі іх злавілі, умоўна, ў Польшы, Літве, не ведаюць, што заўгодна, іх можна пакараць па мясцовым заканадаўстве. Хай сядзяць у Літве. Будь новы Беларусь дэпартуюць, ніводная краіна не вельмі будзе жадаць іх трымаць у сябе. Але вот з гэтымі, можа быць, не самымі добрымі людзьмі вялікая частка палітычных. І я хочу гэта, конечно, спыніць. Ну, завершаючы, рубрика «Высновы». Так. Давайте, якія высновы вы зрабілі і з якімі хацелі б падзяліцца? Я выснову зрабіў пра то, што калі ты размаўляеш умоўна з міжнароднымі партнёрамі, яны пытаюцца, што зрабіць. Што я магу зрабіць? Учора на канферэнцыю Новай Беларусі мы размаўлялі умоўна з амбасады Нямецчыны. Яны казалі, што зрабіць. Я говорю, вось там написано, возьмите, казка, маю справаздачу, тому што яны у Інтэрполе яны не прымуць ад мяне як ад прыватнай асобы, а ад дзяржавы прымуць з вялікім задаваленнем. Тым больш у вас у кожнай краіны ёсць нацыянальнае бюро. Дайце, казка, это же рапорт ёсць на беларускай, расійскай і на ангельскай мове. Дайце, казка, сваім калегам, папрасіце іх пераслаць і паказаць абставіны ці сітуацыю, якая адбываецца. Сказалі, давайте зробім, а давайте сустрэнем. І для этого якраз таки не толькі для этого, а частка для этого эта канферэнцыя адбываецца. Мы ўжо пачалі саўчора гэта размаўляць пра это. Мне падаецца, што гэта можна зрабіць і ў тым ліку паказаць. То бок мы дакумент першы, мы працуем яго на Інтэрпол, каб заблакаваць гэты доступ. А другі момант, мы яго таксама рассылаем па еўрапейскім краінам у цэнтры міграцыі. Ну, яны, конечно, у кожнай краіны па-рознаму называюцца, дзе мы яшчэ раз распавядаем пра сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі. Каб не было такого, што як зараз быў выпадак адзін у Польшы, сітуацыя палепшылася. Нет, даволі шмат людзей. Я думаю, мы сустракаліся, былі на канферэнцыі, выдатная юрыстка са Швецыі, якая нам дапамагае па такім самым справам. Мы даём, яна едзе сваімі рукамі, перадаём міграцыю, і вы, можете, ведаеце, што пры Міністэрстве замежных спраў, звычайна, ёсць аддзел, які збірае такія дакументы, рэпорты па сітуацыі ў краінах. Яны тады публікуюць на сваіх сацыяльных сетках, бяспечна, небяспечна ехаць, і Беларусь павінна знаходзіцца ў гэтых лістах, дзе яна небяспечна. Туды ехаць в этой краіны. Што дапамагае, як мінімум, іх грамадзянам не ехаць Беларусь, і каб іх там затрымалі, а наш інтарэс ад нашых грамадзян, беларусі, беларускі, якім там будзе лягчэй атрымаць абарону. Вось яшчэ такая сэнс. З гэтым працуем. Дзякуй вялікі. Скажите, тут вот цікавіцца наши уже па-за межамі гэтай сітуацыі. Що ж таки, калі Лукашенко будзе ў Гаазе? Я спадзяюся, што пры маім жыцці
Я просто быў у гэтым судзе не адзін раз, вельмі цікавае месца і вельмі прыгожае. Я б хацеў, конечно, выдатную працу зрабіла каманда НАУ, Павла Латушка, і робяць, і дэмакратычныя сілы таксама. Маё б, конечно, ідэальнае уяўленне КП ў суддзелі Беларусі, але это не адмаўляюць адзін аднаму, дарэчы, калі зірнуць, мы справаздачу рабілі па гібриднаму трыбуналу, дарэчы, я маю юрыдычнай каманды офіса і адна выдатная экспертка, на жаль, не магу сказаць імя, калі яна сама будзе глядзець зараз эфір і захоча, я з задавальненнем, конечно, распавяду, хто там нам дапамагаў. Але калі справа пачнецца ў міжнародным умоўна-крымінальным судзе, то ёсць магчымасць гэту справу ў Новай Беларусі забраць унутр краіны і таксама там судзіць. Мне просто хочется вельмі, не ведаю, на умоўна на стадыёне Дынамо, які адрэстаўрыравалі, зрабіць гэты суд, які будзе незалежны, з міжнароднымі экспертамі, суддзямі, вельмі хочется пацікавіцца. Я ўпэўнены, што збярэцца людзей даволі шмат паслухаць. І спадзяюся, што это не адзін Лукашенко будзе, тому што вельмі хочу паглядзець, што будзе за трыбуналам украінскім, і колькі там людзей атрымаецца прыцягнуць, я маю да беларусам. Я спадзяюся, што атрымаюцца. Мне падаецца, што яны таксама не дурні, яны зразумеюць, што для іх самы лепшы выпадак гэта паехаць у іх любімую краіну Расію. Ну, шчасце ім, а пасля мы працуем з такім жа механізмам Інтэрпола. Я спадзяюся, мы іх знайдзем іх жа інструментамі, якія карыстаюцца зараз. Так вы ўжо для сябе ведаеце, дзе паставіце кропку ў гэтым коску, ў гэтым вось выразе, на які і дыскусія была: пакараць нельга памілаваць. Конечно, была вельмі цікавая насамрэч дыскусія, і мне падаецца, што не ўсе ўдзельнікі пачыталі дакумент, мы яго зрабілі пра ілюстрацыю. Там ж з прыкладамі мы таксама спрабавалі растлумачыць людзям, як гэта было. І мне, як юрысту, і як проста беларусу, мне хочацца, каб была незалежная судовая сістэма. Я разумею, што мне там умоўна зараз 38 год, я ніколі ў жыцці не бачу незалежнага суда, ці міліцыі, ці паліцыі. І калі мы зараз з'ехалі, большасць беларусаў баяцца пайсці ў паліцыю, умоўна, там, так, калі на іх там нападак якісьці адбываецца, ці щось яшчэ. Але Польша это змагла зрабіць, усе еўрапейскія краіны змаглі зрабіць, і мне падаецца, хочацца зрабіць. Я да это, можа быць, і прыйшоў у офіс, щоб мы ў сваёй краіне зрабілі такую незалежную судовую сістэму, дзе можна прыйсці і сказаць, што вы не правы дзяржаве. Уявіце, на Ціхановскую і на мяне таксама сказаць, што вы не правы. Папрасіце ласка прабачэння. Зараз ж мы маем справы умоўна у ААНаўскіх сістэмах і ці ў еўрапейскіх. Краіны ж просяць прабачэння. Да, у Беларусь зараз не просяць прабачэння і не выплачваюць нічого на все скаргі, але нават, божа упасі, нават Расія, якая была да апошняга чальцом еўрапейскага суда па правам чалавека, наколькі вы памятаеце, яна кожны раз плаціла Навальнаму сродкі, там 30-40 тысяч евро за арэсты. Яна кожны раз плаціла. Так, яна не казала прабачце, але механізм працавалі. Я спадзяюся, што Беларусі так можна будзе зрабіць таксама. Ну і з інтанацыяй і пастаўленай коскай прамоўце гэтую фразу: пакараць нельга памілаваць. Пакараць нельга памілаваць. Мне падаецца, што людзі, якія забівалі умоўна Бандарэнку, яны павінны несці адказнасць. І мы пра гэта пішам таксама ў сваёй справаздачы. Але людзям, якія не катавалі, якія былі там, не ведаю, можа быць, там настаўнікамі ў універсітэце і, можа быць, падмануты былі, маё жаданне, это не рэлігійны момант ніякі, маё адносіны, што людзям заўсёды трэба даваць магчымасць і шанец сказаць прабачце. І нам у Новай Беларусі трэба будзе жыць усім разам. Я заўсёды казаў, у іншых беларусаў не будзе да шчасця. І нам прыйдзецца з кожным выйсці і паразмаўляць. І з забойцамі я не вельмі хачу. Нават просто не хачу. Я не хачу, каб у Беларусі было смяротнае пакаранне. Я хачу, каб яны неслі сваю адказнасць у беларускіх жа турмах і зразумелі на сваім досведзе, як это было. І, конечно, тут все комплексы трэба працаваць і разумець. Такіх жа музеяў жа даволі ж куча паказаць, як это было ў Беларусі. Але выбачыцца трэба будзе перад усімі, хто быў пакараны, перад усім ці кожным палітзняволеным. Ну, бачыце, ўсё ж таки Леонид
поставіў з коску так пакараць нельга памілаваць, але большасць у зале падчас гэтай дыскусіі поставіла інакш: пакараць нельга памілаваць. Буду працаваць над гэтым. Дзякуй вялікі. Леонид Морозов, дарадца Светланы Тихановскай па юрыдычных пытаннях, быў у нас у эфіры. Калі ласка, будзе магчымасць, азнаёмцеся, калі ласка, з гэтым дакладам. Сапраўды вельмі цікавы дакумент. Ну, я спадзяюся, прынамсі, што з ім азнаёмяцца не толькі ў Інтэрполе, але і ў міграцыйных службах усіх краін, дзе ёсць беларусы, а беларусы ёсць паўсюль. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь.